Вітаю, шановне господарство, меня зовут Катерина. Мы с вами находимся у городе Докшицы для одной из самых великих славутостей нашего города, наш пятипавярховик, самый высокі жылы будынак у горадзе. Калісьці, калі я была маленькая, хадзіла каля гэтага дома, глядзела на 5-й паверх, марыла, што калі-небудзь я буду тут жыць, стаяць на балконе з гарбатай цікавай і глядзець на людзей, якія як мурашы. Праз пэўны час я сапраўды пераехала сюды і менавіта на 5-й паверх. У гэтым годзе ўсяго нашага дома вялікая радасць. Да дня горада праводзіўся конкурс, агляд жылых двароў, і наш дом заняў першае месца ў гэтым аглядзе. Сапраўды ён прыгожы, ён проста патанае ў кветках нават восенню, і я сапраўды ўпэўнена, што ён самы прыгожы ў нашым горадзе. Школа, у якой я вучылася, гэта школа нумар 1, апекавалася гэтым паркам, дзе знаходзяцца старыя габрэйскія могілкі. Зараз яны маюць такі выгляд, і гэта могілкі хутчэй сімвалічныя, таму што сабраныя тут толькі надмагілле. Спрадвеку тут былі гэтыя могілкі, але потым у 60-х гады іх засадзілі паркам. Камяні для гэтых сімвалічных могілкаў сабралі не толькі з уласна гістарычных могілкаў, але і з ваколіц. І вось мы школьнікамі хадзілі, прыбіралі гэтыя могілкі на канікулах, на суботніках, і сённяшнія школьнікі таксама гэта робяць, таму парк у даволі дагледжаным стане. Герб горада Докшицы шмат дзе выяўляецца ў нашым горадзе. Вось адзін з прыкладаў гэта фонтан. Аб'ектыўна, самы прыгожы з 3 фонтанаў у Докшицах. Яго пабудавалі гадоў 10 таму, і ён адразу стаў месцам шматлікіх фатаграфаванняў, фотасесій вясельных і іншых. Проста павальна на ўсіх старонках у кантакце аватаркі былі менавіта з гэтым фонтанам. Кавалак докшыцкай брукаванкі, кавалак старой дарогі. Раней ён быў больш відавочны і больш адчувальны пад нагамі, збівалі тут не адну пару абуткаў, а за маёй спінай магчыма, самы стары будынак Докшыц. Кажуць, ён яшчэ з 19-го стагоддзя захаваўся, але што тут было, да якога перыяду ён належыць, дакладна звестак ніякіх няма. У гэтым, дарэчы, палягае асноўная докшыцкая праблема з пункту гледжання гісторыі. Адчуванне такое, што горад жыве толькі вось сёння, ніякіх звестак пра мінулае адносна далёкае няма. Таксама за маёй спінай кавалак плошчы імя Палявога. Раней гэтая плошча называлася Базарная, тут праходзілі, вядома, кірмашы докшыцкія, а зараз на ёй праходзяць святочныя ўрачыстасці да Дня перамогі і іншых святаў. Докшыцкі касцёл, будынак адносна новы, пачалі будаваць яго ў пачатку 90-х гадоў, але месца неверагодна прыгожае, гэта месца, якое абавязаны наведаць і любы докшычанін, і любы госць горада. Кажуць, першапачаткова на гэтым месцы стаяла праваслаўная царква, якую потым перавялі ва ўніяцтва. Былі тут і ўніяцкія могілкі, але
З 91-го, по-моему, года пачалі будаваць касцёл, і паўтаруся, месца просто неверагоднай прыгажосці. Нават пашпацыраваць, пахадзіць гэта будзе каласальнае задавальненне, таму я ўсіх сваіх сяброў прыводжу сюды паглядзець на наш докшыцкі касцёл. Вось гэтая царква, дзе зараз знаходзіцца нечакана дом рамёстваў, стаяла раней на месцы Траецкага касцёла. Пабудавалі яе там у 1863 годзе часова, пакуль не пабудуюць каменную царкву. Праз гадоў 10-40 яе перанеслі на гэтае месца, і да 60-х гадоў мінулага стагоддзя тут ішлі набажэнствы, але зараз тут, як я ўжо сказала, знаходзіцца дом рамёстваў. Колькі разоў я тут навокал хадзіла, шпацыравала, займалася саломкай, праўда, саломка была не тут, але ніколі не задумвалася, што гэта царква, хаця тут відавочна. І кажуць, што некалькі гадоў таму падчас ремонту, рэстаўрацыі там знайшлі нават старыя фрэскі. Таксама яшчэ адзін з відавочна старых докшыцкіх будынкаў. Не так даўно тут знаходзілася рытуальная крама, але я прачытала, што ў 30-е гады тут была адна з булачных. Дарэчы, булачных у докшыцах было вельмі шмат, і гаспадыня булачная, габрэйка, кажуць, яна была вельмі добрая, і калі хлеб быў крыху, так бы мовіць, не таварнага выгляду, падпечаны, падсмажаны ці недапечаны, яна яго за так аддавала дзецям з бедных сем'яў. Ну, можа быць, і добра, што і булачнай зараз тут няма, зрэшты, як і рытуальнай крамы. У рытуальную краму я пакуль звяртацца не збіраюся, а з булачкамі завязала гадоў 10 таму, калі стала дзесьці пад цэнтр важыць. Родная моя рэдакцыя газеты «Родныя вытокі», дзе я пачынала друкавацца, пісаць, дзе атрымала першыя маральныя выспяткі, якія, уласна кажучы, спрацавалі на карысці і якія прывялі мяне да таго, што я зараз маю. Докшыцкае возера, увогуле, гэтая альтанка моя любімая з самага дзяцінства. Мы з сяброўкамі тут збіраліся, абмяркоўвалі хлопчыкаў, абмяркоўвалі іншых дзяўчынак, бегалі ад павукоў, якія тут па кутах звычайна сядзяць. Спадзяюся, зараз няма. І, вядома, глядзелі на возера, глядзелі на лебедзяў, якія тут звычайна плаваюць. Памятаю, адна восень была, калі сюды сабраліся каля 20 лебедзяў, але потым на наступны лебедзіны сезон мы іх ужо тут не знайшлі. На гэтым мушу з вамі развітацца. Спадзяюся, наша невялічкая экскурсія па Докшыцах вам спадабалася, і запрашаю да сябе ў госці не толькі праездам, але і на пастаяннае гасцяванне. Каля гэтага дома у садок. Хорошо. Я что-то опять налажала, да? Не. Ну, хорошо. Все. Сказали ж 3 сказы, я сказала 3 сказы. Я 1,5 сказала, я сэкономила. І мне тады толькі пра развітанне сказаць, ці пра лебядзёў яшчэ штосьці паўтарыць. Карацей, вы за это потым штосьці адэкватнае зманціруеце, да?